Беларускія рэгіёны ў такім стане, што не можа існаваць нейкая цудоўная пілюля, якая бы іх адразу вылечыла. Але ёсць шмат рэчаў, якія дзяржава магла бы зрабіць, і яны, напэўна, дапамогуць. Прынамсі, у тых рэгіёнах, дзе яшчэ засталося жыццё. Па-першае, нашым рэгіёнам патрэбна сапраўднае мясцовае самакіраванне, а не фэйкавыя саветы дэпутатаў. Бо калі рэгіёнам кіруюць людзі, якія залежаць ад вышэйшых чыноўнікаў, а не ад людзей, то яны для людзей асабліва не стараюцца. Дэцэнтралізацыя можа быць не толькі арганізацыйнай, але і нават фізічнай. Напрыклад, у Нямецчыне Цэнтрабанк знаходзіцца ў Франкфурце на Майне, а ў Чэхіі ўсе найвышэйшыя суды вынесеныя за Прагу. Болей за тое, заходнія краіны размяшчаюць у рэгіёнах міжнародныя агенцтва. Інтэрпол пераехаў з Парыжа ў Ліон яшчэ ў 89 годзе. У Беларусі ж усё ў Мінску. Органы, якія абавязаны праводзіць незалежную палітыку, могуць хоць заўтра пакінуць Мінск. Гаворка пра такія ўстановы, як Нацыянальны банк ці Вярхоўны суд. Гэткая дэцэнтралізацыя стане штуршком для развіцця рэгіёнаў, знізіць выдаткі бюджэту і палепшыць якасць дзяржаўнага кіравання. Куды цяжэй будзе з эканомікай? Трэба пачынаць з эфектыўнага бюджэтнага кіравання і выпраўлення стымулаў. Мясцовыя бюджэты амаль цалкам залежаць ад трансфертаў з рэспубліканскага бюджэту. А яны фармуюцца па затратнаму прынцыпу. Чым больш ты выдаткаваў у мінулым годзе, тым больш можаш запрасіць сродкаў у гэтым. Эфектыўнасць і эканомія будуць толькі змяншаць твой бюджэт. Не дзіва, што ў такой сістэме улады заўсёды будуць імкнуцца раздзьмуць выдаткі. Гэтак жа няма стымулу для пашырэння падатковай базы і развіцця эканомікі рэгіёну. Гэта таксама ніяк не павялічыць прыбыткі мясцовага бюджэту. Тут трэба абапірацца на прыватны бізнес і стварэнне ўмоваў для роўнай канкурэнцыі. Бо немагчыма падняць канкурэнтаздольнасць там, дзе няма канкурэнцыі. Але без якаснага чалавечага капіталу немагчымы ніякі эканамічны рост ці прыход буйных інвестыцый. І як бы рэйтынгі ААН не хвалілі наш чалавечы капітал, з якасцю мясцовых кадраў у нас все ж такі ёсць праблемы. Адразу за органамі кіравання ў рэгіёны павінны пераехаць добрая частка універсітэтаў. Гэта неправільна, калі ў адным горадзе сканцэнтравана большая палова ўсіх ВНУ. Дэцэнтралізацыя дазволіць затрымаць моладзь у рэгіёнах лепш за прымусовае размеркаванне. Таксама ўлады павінны пачаць па-сапраўднаму падтрымліваць малазабяспечаных і беспрацоўных. Гэта датычыць не толькі рэгіёнаў, але насамрэч колькасць малазабяспечаных і беспрацоўных у Мінску вельмі малая ў параўнанні з усёй астатняй Беларусю. І нарэшце ў рэгіёнах павінна паўстаць моцная грамадзянская супольнасць. Шырокі ўдзел грамадскасці толькі павялічыў бы якасць рэгіянальных стратэгій і мясцовых уладаў. Таксама мясцовыя НДА маглі б узяць на сябе вырашэнне добрай часткі сацыяльных праблем. Але для гэтага ўсяго трэба, каб улады перасталі прынамсі замінаць.